Республиканский кірмаш-фестываль «Таемницы майстэрства» уже третий год запар аб'ядноўвае таленавітых беларускіх рамеснікаў. Гэта маштабнае маляўнічае мерапрыемства стало своеасаблівым творчым рухам, які збірае народных умельцаў Беларусі, гатовых падзяліцца сваім майстэрствам. Наведвальнікам кірмашу прадстаўляецца унікальная магчымасць пабачыць працу майстроў у рэальным выкананні, раскрыць асобныя сакрэты іх рамёстваў і нават самім паўдзельнічаць у стварэнні народных шэдэўраў. Люди могут вдохновиться, прийти, научиться расписывать пряники, делать узоры, танцевать, по йоге занятия для мамочек, по слингам. То есть такая всенаправленная, получается, стилизация, такая интерактивная площадка, где люди могут научиться чему-то, да, делать своими руками. Кірмаш-фестываль «Таемницы майстэрства» прадэманстраваў гамельчанам як традыцыйныя віды рамёстваў, так і неардынарныя сучасныя напрамкі народнага майстэрства. Тут разгарнуўся унікальны па сваім выкананні працэс чайнай цырымоніі матыпітыя. Маты, ці як яго яшчэ называюць ерба-маты, гэта нацыянальны напой жыхароў Аргентыны і іншых краін Лацінскай Амерыкі. Ён свайго роду альтэрнатыва нашым звыклым гарбаце і каве. Пры гэтым маты валодае і карыснымі гаючымі уласцівасцямі. Ерба-маты – это здоровая альтернатива кофе либо чаю, так как он не расшатывает сердце, а наоборот мягко на него воздействует и укрепляет мышечную, сердечную мышцу. И еще улучшает тонус сосудов, и повышает их эластичность. Адной незвычайнай чайнай цырымоніі арганізатары фестывалю не абмежаваліся. Для наведвальнікаў тут падрыхтавалі і масу іншых цікавых майстар-класаў. Роспіс здобных пернікаў і стварэнне з іх цудоўных салодкіх хатак, занятак ёгай і вывучэнне замежных народных танцаў, дэгустацыя нацыянальных страў і натуральных самаробных прадуктаў. Фэст «Таемницы майстэрства» налічвае больш за 200 пастаянных удзельнікаў, а таму тут кожнаму наведвальніку знайшоўся свой асабісты занятак па душы і настроі. Вераніка Варашыльна, Валерый Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».